Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках. Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. І зноўку вяртаемся да абмеркавання тэмы святкавання стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі. Дакладней, абмеркавання тэмы, чаму ўсё ж такі улады гэтым разам вырашылі дазволіць і правядзенне мітынгу, і канцэрту, і нават не толькі 25-го, але і 24-го будзе таксама такое святкаванне. Мае сённяшнія госці, кіраўнік экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Яўген Прейгерман і дырэктар Інстытута «Палітычная сфера» Андрей Казакевич. Добрый день, паважаныя госці. Добрый день. Що ж таки, 25 сакавіка, калі браць мінулага года, то мы бачым такі брутальны разгон, пра які зараз вельмі моцна любяць узгадываць. Калі браць папярэднія гады, то ў лепшым выпадку гэта збор каля кінотэатра «Москва» і шэсце на Бангалор, ці як у народзе яго называюць, сабачы выгул для апазіцыі. Чаму гэтым разам улады вырашылі так вот, не ведаю, там, брутальна дазволіць усё? Яўген? Ну, па-першае, напэўна, трэба нейкі дысклеймер зрабіць. Я дакладна сур'ёзна гэтым пытаннем не займаўся, таму ўсё, што я тут буду казаць, гэта нейкія такія здагадкі, якія базуюцца на ось просто тым, што мы чытаем у сродках масавай інфармацыі. Ну, аналітыка, ты ж ўсё ж такі палітолог, аналітык. Ну так, ну аналітыка ж можа быць такая, як мы прызвычаіліся, фейсбучная дыванная, а можа быць больш сур'ёзная, таму я вось хутчэй зараз буду ў катэгорыі фейсбучнай разважаць, да, тое, што мы бачым. Я думаю, што ўвогуле гэту размову можна пачаць з такога бэкграунда, да? Вось мы прызвычаіліся, што кожны год, калі ідзе гаворка пра святкаванне Дня волі, то мы звычайна чуем ад адной часткі людзей, якія як бы хацелі арганізоўваць гэтае святкаванне ці мерапрыемства нейкі, што гэта сапраўды нацыянальнае свята, гэта вельмі важна для кожнага беларуса і чалавека, які лічыць, што суверэнная Беларусь гэта галоўная каштоўнасць, якая ў нас можа быць, і таму яно мусіць быць такім аб'яднальным івентам для ўсіх. І ёсць іншая група, якая заўсёды высоўвае нейкі такі аргумент, што там мы звычайна выступаем, што гэта нейкі дзень такі сімвал барацьбы і гэтак далей, да? Палітычнай барацьбы. І зразумела, што калі гэта палітычная барацьба, то значыць тыя, на каго вось гэты імпульс палітычнай барацьбы скіраваны, яны таксама будуць у рэжыме палітычнай барацьбы адказваць. І так як вага вось гэтых барацьбітоў, яна проста не параўнальная, да? Но я маю на ўвазе тую невялічкую групу, хто выступае з боку апазіцыі вось за такой шлях і ўсю ўладу, то, ну, конечно, вельмі хуценька гэта ўся барацьба скончваецца, і ўлада просто рэагуе, можа мякка рэагаваць, можа не зусім мякка, там у залежнасці ад абставін, у залежнасці ад таго, які інфармацыйны фон і гэтак далей. І вось мінулы, напрыклад, год, і от так склалася, што вось гэты інфармацыйны фон, абставіны давалі, ну, скажем так, магчымасць людзям, якія выступаюць і з боку апазіцыі, і з боку улады, на больш такі, ну, радыкальныя захады падчас гэтага свята. І мы нават разумеем, што ўсё, што адбывалася тут у Менску, яно ж не было звязана са святам, яно было звязана з той інфармацыйнай хваляй, што ішла некалькі тыдняў ці месяцаў да гэтага. Ну, гаворка ідзе пра веснавыя пратэсты, звязаныя з дэкрэтам антытуніяцкім дэкрэтам. Так, пачалося, як мы памятаем, усё з гэтага. Вось. І я чаму гэта падкрэсліваю? Таму што я не думаю, што рэакцыя, якую мы бачылі тады, яна сведчыць пра стаўленне ўладаў ці нават канкрэтных нейкіх там людзей ва ўладзе да свята. Я думаю, што мы ўсе зараз добра разумеем, што ва ўладзе людзей, якія ставяцца да гэтага свята і да гэтай даты з павагай і цікавасцю, куды больш, чым агулам у грамадстве. Я не кажу там пра апазіцыю, але ж вось агулам у грамадстве. Іншая справа, што ёсць як і ў апазіцыі, як на пэўнай уладзе, людзі, якія гэта свята ўспрымаюць па-свойму. І вось да чаго я веду, што калі ўсё ж такі мы прыходзім да таго, што гэта нейкае свята і мы мусім святкаваць яго як аб'яднальную дату, то мы бачым, што з боку улады знаходзяцца людзі, знаходзяцца імпульсы, якія таксама вось пазітыўным рэчышчы вось на гэта ўсё адказваюць. Але ж, ну, зноў падкрэслю, гэта нейкая такая агульная гіпотэза з майго боку. Андрэй, ці згодныя вы? З чым? З тым, што просто зараз, ну, я так коротка абагульню тое, што сказаў Яўген. Я так разумею, што гэтым разам сярод арганізатараў ад дэмакратычных сіл перамагла тая частка, якая была менавіта за свята, і ўлады пайшлі на сустрач гэтым вот людзям, бо паколькі вот свята, дык свята для ўсіх. Ну, я думаю, тут есть два
две плашчыні ў гэтай праблемы. Першая, так бы мовіць, стратэгічная, відавочна, што кожная дзяржава мусіць трансляваць, пэўным чынам умацоўваць нацыянальную ідэнтычнасць. І гісторыя для гэтага мае вельмі вялікае значэнне. Вельмі доўга у Беларусі не было кансэнсусу на гэты конт, былі вельмі розныя версіі гісторыі, якая транслявалася дзяржавы, якая была альтэрнатыўная. Але апошніх, напэўна, гадоў 15 з рознай інтэнсіўнасцю адбываецца пэўны сінтэз. Я думаю, што стратэгічна гэты дазвол то ёсць проста праява гэтага спробы такого сінтэза, все-таки знайсці нейкі кансэнсус па ключавым пытанням гістарычнай памяці. Тым больш, што БНР яно не канкуруе, на шчасце, напэўна, з наўпрост савецкім наратывам, таму што гэта ў адрозненне, напрыклад, ад Украіны, калі мы там возьмем УПА і возьмем там чырвоную армію, прымірыць гэта практычна немагчыма. БНР і БССР прымірыць можна, таму што гістарычна падзеі былі разведзены, вельмі моцна былі звязаныя потым лёсы многіх людзей, які стваралі БНР і БССР. І тут некаторыя ўвогуле сцвярджаюць, як учора спадар Марзалюк, што без БНР не было б БССР, ці наадварот, што, скажем, БССР стала лагічным працягам БНР. Так, такія версіі ўжо не раз агучваліся. Відавочна, што тут сапраўды сутнасных супярэчнасцяў не так шмат. І рухаючыся ў накірунку стварэння кансэнсусу такого, па пытаннях гістарычнай памяці, па пытаннях беларускай ідэнтычнасці, улады уже дастаткова доўгі час рабілі гэту працу, то есть пэўную такую легітымацыю і Великага княства Літоўскага, і Беларускай Народнай Рэспублікі. І зараз мы бачым лагічнае завяршэнне. Не завяршэнне, но новы этап гэтага працэсу. Тым больш, што гэта все-таки 100-годдзе. У мінулым годзе не было 100 год, і па-за мінулым не было. То есть это круглая дата, і, напэўна, сама гістарычнасць гэтай падзеі, яна выціскае палітычны змест. І тут я згодны з Аўгенам, што тут все-таки самой гістарычнага зместу значна больш, чым палітычнага. У мінулым годзе гэта была чыста палітычная акцыя, звязаная з акцыямі пратэста. Зараз гэта уже не зусім так. Але яшчэ дабавіць аспект, гэта стратэгічнае, я сказал, вымярэнне, і тактычнае, такі крок, дазвол святкавання, асабліва калі мы кажам пра канцэрт і так далей, гэта спроба зноў жа дэпалітызаваць гэтую падзею дадатковым чынам, і гэта ўжо не будзе чыста палітычная акцыя, гэта ўжо будзе пераважна культурная акцыя. Калі гэта атрымаецца як эксперымент такі, то можна чакаць, што нешта такое будзе паўтарацца і надалей. Евген, що ж таки мне цікаво, твоє меркаванне. Улада прыняла сам факт Дня волі 25 сакавіка як дадзенасць, што гэта такая гістарычная дата, якая сапраўды увязаная у некую такую у цела сучаснай незалежнай Беларусі, без якога ніяк нельга. Улада прыняла гэта заўсёды такое цікавае пытанне, таму што часцяком пакуль няма зусім генеральнай лініі, наколькі я магу разумець, то улады гэта бывае так, што вельмі розныя людзі з вельмі рознымі поглядамі, і часам нейкія там адказы на мясцовым узроўні яны могуць адрознівацца ад рэгіёна і ў залежнасці ад чалавека. Ты зараз ідзеш да таго, што генеральнай лініі няма пакуль па гэтым пытанні. Мне падаецца, яна пачынае выбудоўвацца. Генеральная лінія абсалютна відавочна апошнія гады выбудоўваецца ў тым накірунку, што суверэнітэт і незалежнасць гэта галоўная каштоўнасць, якая тут у нас ёсць. І зразумела, што людзі, якія знаходзяцца ва ўладзе на адказных, як кажуць, пазіцыях, яны абсалютна разумеюць, чаму гэта каштоўнасць. І я думаю, што гэта таксама, я цалкам згодны з тым, што Андрэй сказаў, але гэта таксама тлумачыць нам, чаму ўсё больш схільнасці з боку розных людзей ва ўладзе дзеля таго, каб шукаць тут нейкія такія сінтэз мадэлі, кампрамісы і гэтак далей. Але ж улічваючы той бэкграунд, чаму я пачаў з яго, які вакол гэтага свята існаваў, і рознага кшталту там людзей, якія пачынаюць, такім чынам можа гэта выварочваць, што можа падацца, што гэты канцэрт гэта там нейкая ўжо перамога чагосьці і кагосьці, і калі ў цябе ёсць бэкграунд такога супрацьстаяння, вельмі цяжка чакаць, што ці ўлада, ці апазіцыя вельмі так хутенька нейкі наратыў, які раней як бы успрымаўся як апазіцыйны,
ці да ўлады, ці да самой апазіцыі, да, масла масляное крыху атрымліваць, што яна возьме гэта так і прыме. Там, канешне, тут ёсць такі сур'ёзны псіхалагічны фактар, але ж тое, што вось рух у гэтым накірунку ёсць, мне падаецца, гэта можна заўважыць. Андрей, ну да, калі ласка. Да, я бы працягнуў, конечно, улады гэта вельмі такі, ну, складаны конгломерат, да, і сказаць, што вот ёсць некая генеральная лінія, напэўна, не. Але тое, што адбылося, реально адбылося за апошнія, ну, скажем так, 15 год, хаця пра адлік дату можна спрачацца. Першае, негатыў пра БНР у публічнай прасторы практычна знік. Калі вы згадаеце, там, скажем, 90, асабліва другую палову 90-х, пастаянна казалі, што там вот это ледзьве не фашысты там, да? Зараз гэтага няма. Так, паліцаі там, да, і ўсё астатняе. Зараз гэтага няма. На ўзроўні гістарыяграфіі фактычна адбылася ўжо легітымацыя БНР. То есть, калі мы паглядзім публікацыі, якія выдаюцца ў тым ліку і ў дзяржаўных універсітэтах, і асабліва ў акадэміі навук, мы бачым, што там версія гісторыі ж мала адрозніваецца ад таго, што мы называем нацыянальным наратывам. Такім чынам, гэты працэс, ён сапраўды значна прасунуўся. І, канешне, не ўсе гэтыя працэсы, яны бачныя, так скажем, ну, вот, на ўзроўні такого публічнага дыскурсу, да, але вот, ну, у пэўных сферах змены адбыліся, і, ну, і змены дастаткова істотныя. Таму я думаю, што ну, і гэта нельга ігнараваць. Вот еще ж таки сам факт вот этой дня волі 25 сакавіка, ён цікавы, я не ведаю нават як тут, баюся перва зараз слова улады сказаць, ён цікавы уладзе як, ну, як доказ незалежнасці, ці ўсё ж таки гэта больш такі нацыянальны характар, нацыянальную рысу мае? Беларускасць такое вот адценне. Я не думаю, што тут, калі я правильно зразумеў пытанне, што тут ёсць нейкая такая дылема вось у гэтых двух частках. Добра, ці азначае гэта, што гэта таксама прыкмета беларусізацыі? Ну, напэўна, можам і так казаць, зноў ж такі, тут я чаму і пачынаў, што ці дыванная, ці больш такая нейкая акадэмічная дыскусія, да, тут заўсёды да паняццяў трэба ставіцца больш так уважліва, што мы маем на ўвазе, але ж, ну, відавочна, што улада, як і ўсё грамадства, я б так сказаў, да, зацікаўлена ў тым, каб вакол суверэнітэту і каштоўнасці незалежнасці не было нейкага раздраю, а наадварот гэта была ідэя аб'яднання. Гэта асабліва важна яшчэ не толькі таму, што вось мы там 25 год пражылі ў дзяржаве, у нас відавочна ёсць палітычныя, унутрапалітычныя праблемы, якія некаторыя пытальнікі ставяць, але ж і рэгіянальная сітуацыя такая, што, ну, нават проста вось крышачку мы адыдзем ад Беларусі, а паглядзім, што робіць вось такая краіна, як Беларусь, невялічкая, якая знаходзіцца на такім геапалітычным разломе у падобных варунках. Яна заўсёды шукае магчымасці стаць крышачку больш моцнай дзеля таго, каб перажыць вось гэтую хвалю геапалітычных нейкіх пертурбацый. І зразумела, што патрэбныя нейкія вось такі базавыя аб'яднальныя рэчы, як вось ідэя суверэнітэта, і таму абсалютна ўрэчышчы гэтай ідэі і ўсё звязанае з БНР у нас ёсць. Але ж іншая справа, што наратыў ён працягваецца. І ўлада таксама не можа вось проста ўзяць там і адкінуць, і ці некаторыя людзі ў уладзе, да, і сказаць, што так, всё, мы цяпер тут БНР, а БССР там у нас не існуе. Тут вельмі такі цікавыя вось гэтыя гістарычныя наратывы, і задача ў тым, каб, ну, груба кажучы, нікога не пакрыўдзіць, але ж змястоўную гэтую аб'яднальную рэч знайсці. Мы перервемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна глядзець праз аккаунты Еўрарадыё, Фейсбук, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Мае сённяшнія госці Андрей Казакевич, Евген Прейгерман. Працягнем праз некалькі хвілінаў. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. У Беларусі падрыхтавалі аўдыёгід, які правядзе экскурсію па мінскіх мясцінах, звязаных з гісторыяй Беларускай Народнай Рэспублікі. Падрыхтавала яго лабараторыя распазнавання і сінтэзу маўлення, аб'яднаная інстытута праблем і інфарматыкі Нацыянальнай акадэміі навук. Уваходзяць у экскурсію наступныя кропкі. Месца курлоўскага расстрэлу, гэта прывакзальная плошча, друкарня Грынблата.
Купалаўскі тэатр, дзе адбыўся першы ўсебеларускі з'езд, будынак Рады БНР на архірэйскім падворку, будынак ураду БНР, дом мінскага губернатара на плошчы Свабоды, дом незалежнасці на вуліцы Валадарскага, 9, дзе і была абвешчаная незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Аўдыёгід даступны па-беларуску і па-ангельску. Спампаваць можна па спасылцы на нашым сайце euraradыё.fm. У Гродні абітурыентаў універсітэта запрашалі ў гурток НКВД. Дзень адчыненых дзвярэй у універсітэце імя Янкі Купалы наведалі каля 1000 школьнікаў і навучэнцаў каледжаў Гародзіншчыны. Сваю праграму прадстаўлялі розныя факультэты. Напрыклад, прадстаўнікі юрыдычнага адразу пачалі запрашаць папрацаваць на дэтэктыўнае агенцтва НКВД. Расшыфроўвалі, ну куды вы дзенецеся, але гэта яшчэ і расшыфроўваецца як Народны камісарыят внутренніх дел. Гэтае ведомства ў 1930-х рэпрэсавала беларусаў. Дарэчы, Янка Купала рабіў сабе харакіры, альбы пазбегнуць арышту па сфабрыкаванай НКВД справе. Гэтак званага Саюза вызвалення Беларусі. Арктычнае паветра вяртаецца ў Беларусь са Скандынавіі і прыносіць нам вяртанне зімы. Заўтра яшчэ будзе цалкам цярпімае надвор'е, да 11 градусаў ніжэй за 0, але вось ужо ў суботу тэмпература паветра ўпадзе да мінус 19, прыйдуць снягі, завірухі, галалёдзіца і моцны шквальны вецер. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю слухачоў Еўрарадыё, у студыі Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова, які можна і слухаць, і глядзець таксама праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Мае сённяшнія госці, кіраўнік экспертнай ініцыятывы «Мінскі дыялог» Яўген Прейгерман і дырэктар Інстытута «Палітычная сфера» Андрэй Казакевіч. Абмяркоўваем, спрабуем дазнацца шляхам фейсбучна-канапнай аналітыкі, чаму ж такі ўлады вырашылі далучыцца да святкавання 25 сакавіка, Дня волі сёлета. Яўген, ну, добра, мы вырашылі, што уладам трэба кансалідацыя, прыкмета дзяржаўнасці, незалежнасці 25 сакавіка. Тым не менш, добра, адна справа дазволіць арганізатарам праводзіць нейкія там мітынгі, канцэрты, павесяліцца, адзначыць свята. Іншая справа самім далучыцца да гэтага. Учора тут вот побач з нашай рэдакцыяй у музеі гісторыі адчынілася выстава, прысвечаная БНР, якую афіцыйна арганізоўвалі, складалі і Інстытут гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук, і там архівамі КДБ карысталіся, і каго толькі заўгодна з дзяржаўных структур. Сёння праходзіць у тым жа самым Інстытуце гісторыі канферэнцыя, адмысловая, прысвечаная БНР, на якой выступае дэпутат Палаты прадстаўнікоў Ігар Марзалюк. Што гэта азначае? Ўсё ж такі не проста далі дазвол, але і самі спрычыніліся. Не, ну я думаю, што мы пра гэта ж і казалі, што гэта ўсё па ірацыянальных і каштоўнасных прычынах успрымаецца шмат кім, у тым ліку ва ўладзе, як патрэбная рэч. Іншая справа, што ёсць гэты бэкграунд тых гадоў, якія існавалі, ёсць грамадства, якое зусім не такое, як хацелася б бачыць шмат каму апазіцыі, шмат каму ва ўладзе. І проста вось так рэчы не адбываюцца, што там нават прэзідэнт хтосьці абвесціў нейкую ідэю, і яна ўжо стала жыць такім паўнавартасным жыццём у грамадстве. Дзеля таго, каб адбываліся пэўныя рэчы, трэба іх рухаць, трэба, каб былі людзі, якія сэрцам і імпэтам да гэтага ставяцца, з'яўляюцца драйверамі гэтых працэсаў. І я думаю, што з улікам таго, што палітычных перапонаў у гэтым годзе ўсё меней, і ўсё меней людзей, якія хацелі б бачыць гэта як менавіта там сімбаль барацьбы палітычнай і гэтак далей, а ўсё болей як свята, то адпаведна адчыняюцца дадаткова нейкія магчымасці гэта ўсё рухаць. Але ж зноў ж такі тут жыццё яно і ў Беларусі, не толькі ў Беларусі, яно не чорна-белае. То бок вось такім вінавеннем палачкі, як кажуць, нічога адбывацца не будзе, але ж вось такімі невялічкімі крокамі магчыма. Я думаю, што вось гэта менавіта тое, што мы бачым. Андрэй, была такая інфармацыя, што нібыта адзін з аблвыканкамаў
уніз спусціў, як кажуць, такую рэзалюцыю загад па мясцовых музеях раённых там так правесці выставы, прысвечаныя БНР. Тое, што вот на дзяржаўным узроўні вот гэтыя мерапрыемствы адбываюцца, гэта ўсё ж такі пад прымусам ці людзі самі ад шчырага сэрца рухаюць гэтыя справы, ідэі? Ну, я думаю, нехта ад шчырага сэрца, нехта пад прымусам, некаму ўсё адно, што рабіць, што там вялікае чыннае, што полоцкае княства, далі загад трэба зрабіць, але калі мы кажам пра саму з'яву, ну, гэта зноў жа частка таго, што я назваў сінтэзам, так? І натуральна, што калі ўсё-такі адбываецца легітымацыя неяк БНР у гістарычным наратыве беларускай дзяржавы, то есть у шырокім значэнні гэтага слова, ну, так ці інакш трэба было пераходзіць да стадыі удзелу у такого кшталту святкавання. А зноў жа, мы не бачым, што там выступалі нейкія высокія чыноўнікі, мы не бачым, каб там, скажем, пакуль што прынамсі, каб Александр Григорьевич сам сказаў, што зняў з языка, ладно. Да, вот. Але тое, што вот, ну, так вот, ну, гэта ўжо можна, да, паказваць, гэта можна абмяркоўваць, гэта адбываецца. І, дарэчы, вот добра было б узгадаць, што некалі, калі, напрыклад, нейкая выстава ВКЛ была прысвечана, таксама вельмі здзіўляла нас усіх, там, да, выканкамі, напрыклад, там ці ў музеі, гэта ўсё падавалася неяк нова і нават крыху апазіцыйна, да. Потым неяк все прызвычаіліся. Ну, напэўна, вот з БНР можа адбыцца нешта такого ж плану. То есть зараз гэта сапраўды нас неяк здзіўляе, а праз гадоў 5-10 это ўжо будзе, ну, просто ўсім зразумелым фактам. Пытанне, якое я задаваў Яўгену, а вот вы, на жаль, на яго не паспелі ў першай частцы нашай праграмы адказаць. Всё ж таки, ці прыкмета гэта, што адбываецца такая вот беларусізацыя, мягкая, не мягкая, павольная, не павольная, ну, нейкая хаця б? Ну, тут трэба, конечно, шмат, ну, то есть трэба дамовіцца пра тэрміны, да, што мы маем пад беларусізацыяй. Ну, але калі каротка так, то так, натуральна. То есть у тым сэнсе, што гэта ёсць праца па кансалідацыі і па мацаванні беларускай ідэнтычнасці. Менавіта на беларускім матэрыяле, на тых падзеях, якія сапраўды спрычыніліся да стварэння беларускай дзяржавы. І гэта сапраўды працэс, які пачаўся не ўчора і не на мінулым годзе. Ён мае сваю гісторыю, ну і мае, як мы бачым, некую пазітыўную дынаміку. І я, можа, нават бы дадаў, што гэта можна было пакрэсліць як яшчэ нейкі такі працэс нацыяналізацыі вось гістарычных сімваляў, каштоўнасцяў, датавых і так далей. Вось калі мы кажам, што ў эканоміцы я як прыхільнік ліберальнай эканомікі не ўспрымаю ўвогуле панятак такі як нацыяналізацыя як рук наперад, то вось тут хутчэй наадварот. Ну, трэба прызнаць, дзяржава нацыяналізуе ў апазіцыі гэта свята. Ну, я думаю, што прыкметы гэтага існуюць, таму што доўгі час яно сапраўды было прыватызаванае для пэўных палітычных інтарэсаў тут і цяпер. Зразумела, што ёсць і з боку дзяржавы прыватызаваныя гэтак жа там свята і сімвалы, але ж вось калі мы вядзем гаворку менавіта пра 25 сакавіка, то вось мне падаецца, прыкметы такога трэнду існуюць. Андрэй, вы заўважаеце такія прыкметы? Вот год, напэўна, ці крыху болей, як БРСМ нацыяналізавала у сімваль-бай свята вышыванкі, а зараз, глядзіш, дзяржава нацыяналізуе і дзень волі? Ну так, я уже фактычна адказаў на гэта пытанне. Зараз толькі магу паўтарыць, я адсочваю да, такія працэсы на розных узроўнях, асабліва што тычыцца тэкстаў, нейкіх юбілейных выданняў, і зноў жа паўтарую, самі тэндэнцыі не новыя, яны пачаліся недзе з пачатку 2000-х, то есть 2003-2005, напэўна, 2005 год, можна назіраць, як это все больш і больш неяк прысутнічала ў дзяржаўнай сферы. Ну, конечно, выйшла на публіку ўжо недзе пасля 2008 недзе года і стало таким пытаннем уже публічных дыскусій. Таму так, гэтыя працэсы існуюць, яны характэрны не толькі для Беларусі, для ўсіх іншых краін, там можна там хоць Казахстан узяць, паглядзець, што там адбылося за апошнія 10 год у плане такой вот нацыяналізацыі, да? Вось. Ну і гэта сапраўды адбываецца ў Беларусі. А калі пайсці далей, пайсці далей і паглядзець, што на гэтым свяце афіцыйна дазволілі выкарыстоўваць нацыянальную сімволіку, бел-чырвона-белыя сцягі, пагоню, ці не ёсць гэта прыкметай, што наступным нейкім, што нацыяналізуе дзяржава, будуць нацыянальныя сімвалы? Ну, гэта ж усё працэс, гэта як і палітыка, так і вось некаторыя такія грамадскія з'явы, гэта ўсё
кантэкснай рэчы, то бок яны не адбываюцца вось проста рашэннем тут і цяпер на нейкую доўгую перспектыву. Я думаю, што перашкод для гэтага становіцца ўсё менш. І калі мы зразумеем, ну, я маю на ўвазе там грамадства, актыўнае грамадства, што вось гэтую часу грамадства цікавіць сапраўды, каб быў прагрэс у гэтым накірунку, а не просто выкарыстоўванне ўсіх гэтых тэмаў, як і апошнія 20-25 гадоў дзеля там нейкіх палітычных мэтаў, якія насамрэч палітычнымі не з'яўляюцца, хутчэй з'яўляюцца дысідэнцкімі, то тады магчымасці рухацца наперад будуць, але ж тады патрэбны і такія мэтанакіраваныя дзеянні. То бок трэба проста асэнсаваць гэта, і трэба зразумець, што гэта ўсё працуе, але ж ёсць нейкія там, ну, такія вось добрыя механізмы гэта ўсё наперад прасоўваць. Пакуль быў перапынак, падчас яго вот спадар Андрэй сказаў такую добрую фразу: паглядзім, як яно будзе падчас канцэрту. Сапраўды яно цікава. Нягледзячы на тое, што на мінулым тыдні вот на гэтым месцы сядзеў дэпутат палаты прадстаўнікоў Валерый Варанецкі і афіцыйна казаў, што ніякіх зрываў канцэрта не будзе, ніякіх чорных спісаў музыкантаў па выніку гэтага канцэрта не з'явіцца. Я ведаю, што перасцярогі у пэўных музыкантаў існуюць. Яны асцерагаюцца там нечага, там ці на працы праблемаў, ці тых жа самых чорных спісаў. Вашыя прагнозы? Вот як яно ўсё будзе? Ну, я думаю, што якраз такі з гэтым мусіць быць усё парадку, таму што, ну, калі не адбудзецца нечага надзвычайнага вот да 25-го, ну, падаецца, што як эксперымент улада сапраўды хочуць гэта правесці. Менавіта ў такім фармаце, менавіта без нейкага дзяржаўнага ціску. Я думаю, асноўная інтрыга ў тым, як будуць себе паводзіць удзельнікі, да, то есть колькі будзе людзей, наколькі там можа быць нейкія праявы, ну, не там радыкалізма там, а наколькі як гэта ввогуле святкаванне будзе, які резонанс гэта святкаванне будзе мець у беларускім грамадстве, там і ў медыях, і у тых людзей, які традыцыйна падтрымліваюць пазіцыі, тых, хто не падтрымліваюць, і гэта все будзе вельмі так уважліва аналізавацца, каб, ну, вот, мець нейкі досвед, назапасіць нейкі досвед для того, каб планаваць далейшую працу, да, у гэтым накірунку. Вось гэта, я думаю, найбольшая інтрыга, а з боку ўладаў, зноў жа, калі не адбудзецца нічога тут надзвычайнага, да, у Беларусі гэта можа быць, я не думаю, што тут нейкіх сюрпрызаў з боку ўлады трэба чакаць. Евген, вот твоё меркаванне, ну, твоё слово да тых людзей, хто асцерагаецца, што у яго пасля выступу на гэтым канцэрце будуць праблемы на працы. Не, ну я не ведаю, наколькі я тут маю нейкае маральнае права камусьці нейкія такія парады даваць. Я тут хутчэй проста нейкую такую сваю, як мы казалі, да, фейсбучную ацэнку дам. Цалкам я згодны з тым, што кажа Андрэй, і зноў ж такі падкрэслю, гэта ўсё ў кантэксце адбываецца. То бок мы не ведаем, там калі пачнуцца нейкія правакацыі, а яны могуць пачацца з кожнага там невядомага боку, то зразумела, што падзеі могуць развівацца нейкім там такім незапланаваным чынам, і тады невядома, што ж недзе як будзе. Але ж з іншага боку, вось тая праблема, і пра якую, мне здаецца, Андрэй ўжо згадваў, мы разумеем таксама, што і ў нашым грамадстве, і ў любым іншым грамадстве шмат людзей, якія вось яны так вось жывуць, сёння ім зразумелыя гэты правіла, да, якія існуюць, і ім комфортна. Што там адбываецца, нейкія там палітычныя гульні ці што, яны могуць ці не разумець, ці проста асцерагацца туды ўлазіць, да, і таму яны могуць таксама патрапіць вось у пастку нейкіх зменаў, калі, напрыклад, там пэўны начальнік пачне выкарыстоўваць тое, што ён выкарыстоўваў 10 год таму, да, калі пабачыць, ну, нешта тут не састыкуецца, нягледзячы на тое, што там савецкая Беларусь надрукавала нейкі артыкул новы і гэтак далей. І, канешне, могуць узнікаць вось такія сітуацыі, але ж гэта ўсё вось такі працэс, дзе кожны мусіць разумець, што праблема не ў тым, што чорна-белае грамадства у нас існуе, а ў тым, што дзеля таго, каб грамадства развівалася і рухалася наперад, кожны мусіць нешта зрабіць. І калі ў чалавека з'яўляюцца праблемы там на працы, напрыклад, вось за ўдзел у недзе, то трэба там не зноў у Фейсбуку пісаць нейкія там разбуральныя дэкларацыі, да, а трэба размаўляць з людзьмі, размаўляць з тымі начальнікамі, тлумачыць. Калі не, то ісці там, ну, не ведаю, да, чыноўнікаў, якія фактычна давалі дазвол на гэта. Але ж нармальна гэта канструктыўна ўсё рабіць, таму што краіна, як і любая, зноў ж такі, іншая краіна, не ідэальна, але ж шляхі вырашэння пытанняў існуюць. Я думаю, што вось так. Тым не менш, я прыгадваю, здаецца, канцэрт у 2006 годзе на Бангалоры. Ідзе сабе канцэрт,
калі не памыляюся, выступае гурт Крама, сабраліся людзі, якія прайшлі да гэтага там шэсцем, прайшлі на Бангалор, ўсё, ніхто нідзе нічога не ламае, не крушыць, ні лозунгаў нейкіх там не выкрыківае, бо зараз ідзе канцэрт, раптам прыходзіць нейкі чалавек у скураной куртачцы, падыходзіць да рубільніка і выключае пасярод песні рубільнік. І ўсё, і канцэрт заканчваецца. Вот такая верагоднасць ёсць гэтым разам ці не? Усякае бывае, але зноў жа так чыста спекулятыўна, я б сказаў, што ў дадзеным выпадку яна невялікая. Ёсць адчуванне, што я зноў жа можа паўтару, да, што вось гэта святкаванне, перш за ўсё канцэрт, гэта пэўны эксперымент, па якім улады хочуць проста паглядзець, як гэта можа выглядаць, калі не ўключаць нейкія механізмы адміністратыўнага ціску, ці нават, скажем так, мягка легалізаваць такого кшталту святкавання. Ці будзе гэта мець нейкія пагрозы палітычныя, ці будзе гэта выклікаць пазітыўныя эмоцыі, ці наадварот там нейкія пратэсныя рухі актывізаваць. То есть зусім за гэта паназіраць. І калі у такой логіцы разглядаць гэту падзею, то які сэнс у тым, каб проста што-то взяць і вырубіць. Адназначна будзе негатыў. Адназначна будуць людзі пакрыўджаны, адназначна гэта будзе мець нейкі негатыўны шлейф. Навошта гэта? Пакуль што не зусім зразумела. Па кантэксту тых акцый, якія былі раней, там, скажем, 2006-2007 годзе, быў у тым, што гэта все-таки была палітычная акцыя, звязаная з гістарычнай падзеяй. А зараз все так арганізуецца, што сапраўды гэта гістарычнасць, яна неяк выходзіць на першы план. Гэта все-таки святкаванне перш за ўсё, а не палітычная акцыя. Пазіцыянуецца, выглядае гэта все зараз такім чынам. І думаю, што і таму, в прынцыпе, верагоднасць некага ўмяшання значна меншая. Евген, калі паверыць Андрэю, што гэта эксперымент, на які пашла ўлада, каб паглядзець і вывучыць нешта там нейкае такое, а што адбываецца ў грамадстве, то, на мой погляд, такі даволі смелы эксперымент, таму што канцэрты будуць і мітынгі не толькі ў сталіцы, але і ў рэгіёнах. У Брэсце пройдзе канцэрт, у Гродна, здаецца, у Гомелі, там ці дзе яшчэ ў Мазыры. Шмат дзе будуць розныя мерапрыемствы, прычым арганізаваныя як дзяржавай, так і прадстаўнікамі грамадзянскай супольнасці і палітычных сіл. Эксперымент даволі рызыкоўны, ці не? Да, натуральны эксперымент, я думаю, гэта ж адзіны шлях, адзіна магчымасць рухацца неяк наперад. Гэта як ёсць такі метад даследавання, даследавання дзеяннем. Толькі так гэта можа тут адбывацца з улікам усяго таго, што раней у краіне было. Ну, а што ў іншых гарадах дазволены канцэрты, я думаю, было б неяк дзіўна, калі б толькі ў Менску тут гэта ўсё сканцэнтравалася. Гэта толькі падкрэслівае, што сапраўды працэс сур'ёзны, а не проста нейкі такі павярхоўны і маніпулятыўны. Ну, будем спадзявацца, што разгону канцэрта не будзе. Тым не менш, коротка, ці дачакаемся, калі Дзень волі стане дзяржаўным святам? Евген. Не ведаю, напэўна, дачакаемся. Андрэй. Я спадзяюся і веру, што так. Дзякуй вялікі. Евген Прыгерман, Андрэй Казакевіч, Зміцер Лукашук працаваў у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце нас. Рухайся з намі. Еўрарадыё.